Матильда. Небезпечные связи. Было это напередодні жнива. Я вышла, каб еще раз помиловаться золотыми, широкими, родными нивами. Раптом чую подозрённое чмяканье. Некий обоудило ласуется зернем, ажно пыл коромыслом. Ваши хіба сеяли, что теперь жняте? Не лайте на мяне вашецям, качкавы. Я хамяк. Не варто одразу так плеваться, спадар хамяк. Я вас только и попередила. Супрать полявых злодеев есть законы. Я злодей? Я ж гаротник. В осень на носе у мяне засеки пустые. Сама зерните. А вы хочете усе их наполнить збожжем, так? Вы не уявляете, які я буду голодны, калі увесну прачнуся. Спадару хамяк, вы проспали на дыхот новых часов. Сёння ўжо ніхто на зиму запасаў не робіць. Усё можна купіць круглы год. Я завяла яго ў наш супермаркет. Спадарыня Матильда, у параўнанні з гэтым мае засекі аматаршчына. Я показала ему, где тут крупы, камяки, локшина, спагетти и макарона. Калі ён налічыў 15 гатункаў мучных вырабаў, то быў у поўным захапленні. Ён пабожна хадзіў вакол мноства печыва і слодычаў, нібы ў нацыянальным музеі. Мы заходзілі толькі паглядзець. Да пабачэння. Спадар хамяк таксама хацеў развітацца, але толькі сказаў: «Да па...» Як за адной шчакі ў яго выпала бляшанка кукурузы. А з-за другой пакунак рысу. Які сорам. Зараз жа ўсё дастаньце і заплаціце. Але ў спадара хамяка не было грошай, а не крэдытнай карткі. Таму мне прыйшлося заплаціць за яго. Але быў яшчэ не канец. Толькі пайшлі першыя маразы, у мяне зазвінеў телефон. Спадарыня Матильда, праз вас я не зрабіў на зіму запасаў, а цяпер нервуюся і ўвесь час прачынаюся. Што мне было рабіць? Я запрасіла яго на пачастунак, спякла яму булку. Спадар хамяк з пачастункам не цырымоніўся. З таго часу ён хадзіў да мяне рэгулярна. І на шчадрэц, вядома, напрасіўся. Нават падарунак мне прывёз. Я тут жа хацела на яго зірнуць, але спадар хамяк настойваў на тым, каб гэта быў сюрпрыз. Сюрпрыз быў сапраўды вялізны. Ён знёс хаты ўсё, улучна з свечкамі. Маё цярпенне скончылася. Я отключила телефон. Калі ён грука ў дзверы, я прыкідвалася, што мяне няма дома. Хай сабе робяць, што хоча. Спадар хамяк і зрабіў. Адважна выправіўся ў супермаркет. Ён там жа з'еў пакунак печыва, паласаваўся аўсянымі камякамі і запіў гэта ўсё півам. Потым заваліўся на паліцу і заснуў, як пшаніцу прадаўшы. На грамніцы пайшла я купіць яблыкаў для шарлоткі. «Мама, які прыгожы мядзведзік, я хачу такога!» Гэтыя цацкі робяць усё больш падобнымі да сапраўдных. Гэты клоун нават храпці ўмее. І тут гляджу, вачам не веру. Гэта ж спадар хамяк.
Пакуль я вешкалася каля касы, яны былі ўжо на аўтастаянцы. Я мушу яго ўратаваць. Служыць у людзей цацкай – гэта пагроза жыццю. Мы спыніліся ў гаражы. Як толькі гаспадары сышлі, я хацела пабудзіць хамяка, але дзе ж? Ён упаў у зімовую спячку. Ягоныя дзверы я адшукала адразу. Не будзіць. А тут чую жаўрук. А ну, маўчы. Сёння грамніцы. Мушу заціўкаць, хай нават змерзну. То ляці ціўкаць у іншае месца, каб спадар хамяк не прачнуўся. Хто спіць, з тым і клопату няма. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.